Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя радыёслухачы. Ужо 4 гадзіна, пятніца. Як заўсёды ў гэты час да нас завітвае ў госці ксёндз-канонік Дмітрый Пухальскі. Мы будзем зараз ужо распачынаць нашу катэхезу, працягваць цыкл такі перадач пра сакрамент Эўхарыстыю, як яго цэлебраваць, адносна, што кажа пра гэта кодекс кананічнага права. І вось у нашага радыёслухача з'явіўся такое пытанне да ксяндза Дмітрыя, і вось на пачатку гэтай перадачы я яго агучу. Якое вось ёсць мінімальныя умовы цэлебрацыі святой імшы, напрыклад, у час там небяспекі, у часы вайны, ось у такі выключны момант. Чаго дастаткова мінімальна? Дзякуй вялікі за пытанне. Пахвалёны Езус Христос, усіх сардэчна вітаю на нашай перадачы. Ну, сапраўды, на гэтае пытанне можна, напэўна, паглядзець з некалькі такіх ракурсаў. Што значыць мінімальнае патрабаванне? Ну, мінімальнае патрабаванне, каб быў святар. З аднаго боку, да? Понятно, што калі няма святара, то няма Эўхарыстыі. Ніхто не можа цэлебраваць святую імшу, бо мы ведаем, толькі святару пан Езус даў такую ўладу на моцы сакраменту пасвячэння. Так? То есть першая рэч, гэта ксёндз павінен быць. Так? Другая справа, для сапраўднасці цэлебрацыі найсвяцейшай Эўхарыстыі патрэбна хлеб і віно. Да? То есть павінен быць кавалачак хлеба. Вось. Мы ўжо казалі аб тым, што ў Эўхарыстыі лацінскага касцёла выкарыстоўваецца прэсны хлеб, то есть хлеб не квашаны, звычайна мука з вадой, вось, і віно, да якога павінна быць дададзена трошкі вады. Да? Вось гэтыя мінімальныя элементы, якія павінны быць для цэлебрацыі найсвяцейшай Эўхарыстыі. Ну, і калі ёсць ксёндз, калі ёсць хлеб і віно, да, тады, як бы ў такіх сітуацыях, як вы сказалі, напрыклад, не знаю, небяспека, вайна, там што-небудзь вельмі такое сур'ёзнае, паважнае, што, можа, няма часу на ўсю святую імшу, найважнейшымі, конечно, з'яўляецца слова кансекрацыі. Да? То есть, тое, што святар гаворыць падчас святой імшы, беручы хлеб, бярыце і ешце, это цело маё, бярыце і піце, это кроў мая. Гэта найважнейшы момант. Але права гаворыць, што нават у такіх сітуацыях, такіх небяспечных, вельмі спантанных, ну, недобра так рабіць. Усё ж такі імша павінна быць святой імшою. Не, можа, мне здаецца, слухач имеў на ўвазе, то есть, абавязкова там шал, напрыклад, свечы, все такое. Да гэтага, ну, конечно. Можа быць. Да, можа, і пра гэта. Магчыма, і пра гэта было пытанне, да. Понятно, што, ну, добра, калі ёсць імшал. Вось. Але мы ўжо некалі казалі, што нават, ну, бываюць такія святары, не абавязкова надзвычайная сітуацыя. Святар, напрыклад, аслеп не бачыць. Нічога. Можа быць такая сітуацыя. Словы кансекрацыі ён памятае на памяць. Ну, конечно, тыя малітвы, якія з імшала чытаць, ну, ён не можа іх сам прачытаць. Да? Нейкую малітву ён памятае, і ён гэту малітву можа карыстацца увесь час, то есть, калі ён сам цэлебруе святую імшу. Да? Конечно, свечкі. Добрыя кіны ёсць. Мы ведаем, што свечкі сімвалізуюць. Да? Але, ну, якіх няма, то святая імша будзе сапраўднай. Так? Таксама, як няма, напрыклад, ну, ручнічка, каб рукі выцерці, да, ці нема ампулак, куды ваду наліць. Понятно, можна ў такіх надзвычайных умовах шклянку наліць, нічого не станецца. Да? Нават калі келіха нема, ну, нейкі годны сасуд, памятаючы аб тым, што ў келіху будзе знаходзіцца кроў Хрыста, да, то есть это незвычайнае, не віно, не нейкая іншая субстанцыя. Толькі кроў Хрыста, канешне, павінен быць келіх. Прычым келіх, як мы кажам, з каштоўных металаў, да, то есть то, які падкрэслівае годнасць таго, што ў гэтым келіху знаходзіцца, той самай спатэнай. Да? Але ведаем таксама сітуацыі, і даволі многа аб гэтым успамінаў святой памяці кардынал Казімір Свёнтак, да, калі ён знаходзячыся ў лагерах, у вельмі цяжкіх умовах. Канешне, не было гаворкі ні аб якім келіху, ні аб якой патэнні, хаця ён расказвае адну гісторыю там пра гэту маленькую філіжаначку, якую ён фаянцавы кубачак, да, які ён там у аднаго іншага заключонага выменіў. Вось, але ўсё ж такі, ну, конечно, у такой сітуацыі ён сам расказваў, некалькі разоў яму ўдалося цэлебраваць святую імшу, недзе кавалачак хлеба там знайшоў, вось.
Да, але гэта сітуацыя заўсёды надзвычайная. Понятно, што штодзённа яны не здараюцца. Ну і кажу, мінімальнае патрабаванне, конечно, каб быў святар, які мае інтэнцыю, то есть мае жаданне цэлебраваць святую імшу. Да? І тады я не ведаю, ці адказаў на пытанне радыёслухача, бо насапрот такое можа трошкі агульнае, так. Вось, але варта, напэўна, пра гэтай аказіі нагадаць вось такую рэч, да, што перадусім для эўхарыстыі патрэбен святар. Да, і поэтому... І ён можа сам здзейсніць. Так, святар можа сам цэлебраваць святую імшу. Тут ёсць адзін такі нюансік. У цяперашнім уводзінах да агульнага мшала, агульных уводзінах да рымскага мшала напісана такая рэч і фармуляр такой імшы, што па меншай меры павінен быць адзін прыслугоўваючы. І не павінен святар цэлебраваць святую імшу без удзелу па меншай меры аднаго прыслугоўваючага. Да, то есть нехта павінен быць. Вось, але з другого боку кодэкс не забараняе святару аднаму цэлебраваць святую імшу, і часам так здараецца. Сапраўды здараюцца такія сітуацыі, што святар недзе знаходзячыся, можа, у дарозе, можа, у нейкіх іншых абставінах, можа, у шпіталі. Натуральна, што ён сам цэлебруе святую імшу. Вось, то есть гэта не з'яўляецца парушэннем права, парушэннем кодэксу. Вось. І таму менавіта гэта важна памятаць. Там, дзе святар, там эўхарыстыя. Да? Там, дзе ёсць святар, там цэлебруецца эўхарыстыя, ці ў звычайных, ці надзвычайных умовах. Калі няма святара, няма эўхарыстыі. Вось гэта вельмі моцная сувязь, да, поэтому вялікі чацвер мы святкуем устанаўленне сакраментаў і эўхарысты, і святарства, да, тому што святар той, хто цэлебруе эўхарыстыю, і эўхарыстыя немагчыма без святара. Вось гэта рэч. Спадзяюся, адказаў на пытанне. Спадзяюся таксама. Калі не, то, калі ласка, можна яшчэ задаваць. А сёння пра што пойдзе гаворка? І далей будзем далей больш дакладна, можа, раскажам пра найсвяцейшую эўхарыстыю, а больш канкрэтна пра яе захоўванне і культ найсвяцейшай эўхарыстыі. Так? Бо адна справа тое, што адбываецца на святой імшы, можа, сказалі так, падчас святой імшы хлеб і віно становіцца целам і крывёю Езуса Хрыста. Ось, а з другога боку, менавіта ў рымскім касцёле, ў лацінскім касцёле вельмі моцна ўжо многа стагоддзяў распаўсюджаны культ найсвяцейшай эўхарыстыі, менавіта эўхарыстыя, якая захоўваецца ў касцёлах, захоўваецца ў храмах. Так? Праз нейкі час будзем святкаваць урачыстасць Божага цела, да, калі у працэсіі па вуліцах нашых гарадоў і вёсак мы заўсёды будзем праходзіць менавіта з найсвяцейшай эўхарыстыі, вось, і будзем такім чынам паказваць сваю веру тым, што ў гэтым кавалачку хлеба прысутны сам Езус Хрыстус. І натуральна, што католікі, веруючыя, калі прыходзяць, заўсёды прыходзяць у святыню, нават недзе бываючы там у падарожжах, у незнакомы касцёл, першай справай, што яны робяць, гэта шукаюць вечную лямпачку. Да. У кожным касцёле ёсць вечная чырвоная лямпачка, што азначае, што менавіта ў гэтым месцы знаходзіцца табернакулюм, у гэтым месцы знаходзіцца найсвяцейшы сакрамент. Да, то есть вось гэта рэч вельмі важная. І прадпісанне права гаворыць, што найсвяцейшая эўхарыстыя павінна захоўвацца ў касцёлах. У касцёле катэдральным, вось таксама у кожным у парафіяльным касцёле альбо ў іншай капліцы, якая належыць да манаскага інстытута або нейкага таварыства апостальскага жыцця. Да, то есть там, дзе ёсць капліца, там, дзе ёсць касцёл, там, дзе цэлебруецца святая імша, павінен захоўвацца найсвяцейшы сакрамент. Вось. Гэта рэч сапраўды такая важная, і тое, што, можа, скажу такую рэч, што адрознівае касцёл ад музея. Так, я даволі, 3 гады ў сваім жыцці жыў у Італіі, вучыўся, там ёсць вялікая колькасць касцёлаў, якія сёння, асабліва ў Венецыі, там, дзе я жыў, якія сёння, на жаль, не выкарыстоўваюцца як касцёлы. У Венецыі, я, напэўна, ведаем, это горад, які знаходзіцца на шматлікіх маленькіх астраўках, а вось, і была такая ў іх традыцыя, каб на кожным востраве паставіць свой касцёл. І ў Венецыі, я дакладную лічбу цяпер не скажу, не хачу неправду казаць, вось, не скажу, але вельмі многа касцёлаў, понятна, што сёння парафій столькі няма. Вось, і, на жаль, многія касцёлы, яны перасталі выкарыстоўвацца як касцёлы. Да, часта там ёсць музеі, канцэртныя залы, нейкія іншыя, можа, неблагія рэчы, але там чаго? Там няма найсвяцейшай эўхарыстыі.
Да, то есть, калі чалавек выходзіць, нібыта касцёл, так, нібыта званы, крыж ёсць, ось, але няма найсвяцейшага сакраменту. Да? То есть, значит, што касцёл не выкарыстоўваецца як культавы будынак. То есть, у гэтым касцёле не цэлебруюцца святыя сакраменты. Вось это для нас, кажу, это можа трошки так. Для мяне першыя месяцы таксама было трохі незвычайна, выходзіш у касцёл, тут няма найсвяцейшага сакраменту, ніхто не кланяецца, уже не кажучы пра тое, што ніхто не кленчыць перад найсвяцейшым сакраментам. Вось, ну, але такія справы здараюцца і просто таму трэба памятаць. Мы выходзім у касцёл, там, дзе захоўваецца найсвяцейшая Эўхарыстыя, там, дзе ёсць пан Езус, ну, это уже літургічнае прадпісанне. Наша традыцыя, мы схіляем калена. Часамі людзі проста робяць уклон вось у тым месцы, дзе знаходзіцца пан Езус. Вось. Але гэта знак таго, што ў касцёле цэлебруецца найсвяцейшая Эўхарыстыя. Вось. І ёсць таксама такое прадпісанне, што там, дзе захоўваецца найсвяцейшая Эўхарыстыя, заўсёды павінен быць той, хто аб ёй клапоціцца, і калі магчыма, святар павінен там цэлебраваць святую мішу па меншай меры 2 разы ў месяц. Да? Ну, можа быць такая сітуацыя, што найсвяцейшы сакрамент захоўваецца ў капліцах. Капліцы сёстры, напрыклад, жывуць. Бо дзе святары жывуць, это не праблема, каждый дзень ім шуць цэлебраваць. Напрыклад, семінарыя. Семінарыя мае сваю капліцу, понятно, там ёсць святары, і рэктары, віцэ-рэктары, прэфекты, духоўныя айцы. Вось, семінарысты кожны дзень збіраюцца на малітве, там кожны дзень ёсць каму цэлебраваць святую мшу. Нават я ніколі на сваёй памяці, сколькі ў семінарыі быў, не памятаю, толькі адзін ксёндз цэлебраваў, заўсёды тых выкладчыкаў трохі назбіраецца. Вось, поэтому у такіх нормально. Так, там усё нормально. У мужчынскіх, там, дзе святары, там, дзе нават семінарысты, вось заўсёды ёсць тыя, хто пільнуе, там няма праблем. Горш жаночымі супольнасцямі, так, там, дзе жанчыны не могуць быць святарамі. І, понятна, і тут таксама права ім нагадвае, што неабходна, каб у капліцы хаця бы 2 разы ў месяц цэлебравалася святая мша. Гэта важна для супольнасці. Вось, якая жыве ў гэтым доме, законным доме, ўсё-такі Хрыстус той, хто іх паклікаў, і натуральна, што яны добра, што парафіяльных імшах удзельнічаць і гэтак далей, вось, але раз на нейкі час таксама каб у сваёй капліцы маліліся сваёй супольнасцю, вось, ну і каб у гэтай капліцы таксама цэлебравалася святая імша. Вось. Наступная справа, аб якой гаворыць права, гэта тое, што нікому не дазваляецца захоўваць пры сабе найсвяцейшую Эўхарыстыю або браць яе з сабой у дарогу, хіба што будзе вельмі моцная неабходнасць. Да? Часамі здараецца такія сітуацыі ў людзей, понятна, што яны выходзяць з нейкай такой пабожнасці, можа, такой народнай пабожнасці. Это не ў Мінску, было ў некаторых парафіях маленечкіх, вясковых. Людзі проста, заўважыў, прыняла святую камунію, а пасля недзе там схаваў чалавек і недзе што здарылася. Ну, вось там трэба, там, не знаю, скацінкі даць, яшчэ каму, каб не хварэла, яшчэ што-небудзь. Гэта не то, што грэх, гэта злачынства. Мы пра гэта будзем пазней яшчэ казаць, калі дойдзем да гэтага, да? То есть, это нават прафанацыя найсвяцейшай Эўхарыстыі. То есть, нікому не дазволена з сабой яе браць і насіць. Калі пачатку говорим пра людзей светскіх, так, мы прымаем святую камунію, прымаем альбо адразу у вусны, на язык, альбо распаўсюджана таксама практыка, касцёл не забараняе прымаць святую камунію ў руку. У некаторых краінах это распаўсюджана, чалавек прымае святую камунію на руку, але ён павінен і адразу спажыць. Адразу спажыць у прысутнасці святара. То есть святар гаворыць цела Хрыста, чалавек кажа аман і адразу спажывае найсвяцейшы сакрамент. То есть не можа быць такой сітуацыі, што чалавек яго забіраюць, недзе выносіць, уносіць, ці там дома нехта хварэе, ці гэтак далей. То есть інтэнцыі могуць быць вельмі рознымі. Да? Але нікому, калі трэба дома некаму найсвяцейшы сакрамент, трэба прасіць святара, святар прыедзе святой камуніі і паспавядае чалавеку удзеліць святую камунію, гэтак далей. Да? Гэта перш заўсёды чыненне да светскіх асобаў, але таксама да святароў. То есть я, як святар, не магу з сабой вазіць найсвяцейшы сакрамент, а можа, ці з прыватнай пабожнасці, што я вось такі добры пабожны, хачу з панам Езусам заўсёды ездзіць,
можа і такое здарыцца, да? Ані таксама, ну, мэта, што на ўсякі выпадак, хай ляжыць пан Езус, а можа спатрэбіцца, можа хто пазвоніць, от да хворага трэба ісці. Мы некалі будзем разважаць пра сакрамент намашчэння хворых, я скажу такую рэч, што алеі святыя для намашчэння святар можа мець пры сабе. Можа мець пры сабе, і я ў бардачку ў машыне маю, думаю, большасць святароў таксама ў бардачку ў машыне, заўсёды ёсць святыя алеі, ну, бо сапраўды можа здарыцца ўсякае. У дарозе, можа аварыя якая-небудзь, чалавек будзе паміраць, бо это пытанне жыцця і смерці, можа ўсякае здарыцца. Святыя алеі так, але найсвяцейшы сакрамент не. Бо это ўсё ж такі цела Хрыста, і найсвяцейшая рэч так проста з сабой нікому не дазваляецца браць. Толькі святар можа ўзяць найсвяцейшы сакрамент, калі едзе да хворага, напрыклад. Едзе да хворага, ці ў шпіталь, ці дамой, тады, канешне, адзявае. Павінна апрануць сутанну, комжу, стул, узяць спецыяльную такую бурсу, яна называецца, такое начынне, там, дзе найсвяцейшы сакрамент перавозіцца. Вось і такім чынам ідзе да хворага ці ў нейкае іншае месца. То есть толькі ў такім выпадку дазваляецца пераносіць найсвяцейшую эўхарыстыю менавіта да чалавека хворага. Далей ёсць таксама яшчэ такое прадпісанне, што касцёл або капліца, там, дзе знаходзіцца найсвяцейшы сакрамент, павінен быць штодзённа хаця б на некалькі гадзін адчынены для вернікаў, ну, альбо для тых людзей, якія жывуць у гэтым доме. Зноў-такі, тут пытанне з капліцамі ў манаскіх дамах, яно даволі... Тут праблемы ніякай няма, бо звычайна гэта нейкі дом, капліца не закрываецца, там, дзе сёстры жывуць, ці святары, ці семінарысты. Понятно, што ў любы момант можа прыйсці ў капліцу, памаліцца, гэта не праблема. Іншая справа з касцёламі, ну, якія зачыняюцца. Да? Часта у людзей, нават у куры звоняць: вось, чаму я абхадзіў такой-то касцёл, на працягу дня ішоў, касцёл быў зачынены, а я так хацеў памаліцца. Ну, напэўна, рацыя нейкая ёсць, чалавек, ну, хоча памаліцца, вось. Ну, але з другого боку мы жывём там, дзе жывём, вось, і на цэлы дзень пакінуць касцёл без нагляду, ну, таксама святары, ну, звычайна баяцца. Бо, на жаль, усякае можа здарыцца. Поэтому права касцёла гаворыць, што па меншай меры на некалькі гадзін у дзень, то есть калі цэлебруецца святая імша, не знаю, там за гадзіну, за 2 гадзіны перад святой імшой касцёл адчыняецца, можна прыйсці памаліцца. Вось такім самым, памятаю, поспехам, адна жанчына званіла, што то і такая ноччу сітуацыя здарылася, ёй трэба было ў 4 раніцы пайсці ў касцёл памаліцца, чаму ў мінскі касцёл кругласутачна не працуюць. Ну, всякие ситуации, конечно, бываюць, вось, ну, але таксама круглыя суткі трымаць касцёл адчыненым, бо, ну, у касцёлах много ўсяго ёсць. Вось, касцёл трэба пільнаваць. Такая, на жаль, можа, не зусім прыемная, ну, але праўда нашага жыцця. Ніякія сістэмы ведае нагляду і гэтак далей, ну, не забяспечваюць касцёл да ўсяго, што можа здарыцца. Вось, поэтому прадпісанне хаця б на некалькі гадзін. Хаця б на некалькі чалавек сапраўды мог прыйсці, мог памаліцца. Наступная справа, можа, трошкі яшчэ вяртаючыся да таго, што я ўжо казаў, аб тым, што мы заходзім у касцёл, шукаем табернакуль, шукаем эту лямпачку чырвоненькую, да, вечную лямпачку, дзе знаходзіцца пан Езус. Так вось прадпісанне, што ў касцёле павінна быць адно месца, дзе знаходзіцца пан Езус, адзін табернакуль. Не можа быць і там, і там, і там, і там. Можа быць, у касцёлы вельмі вялікія, да, у касцёлах можа быць некалькі, скажем так, некалькі нават капліц, пабольше капліц. Узяць, напрыклад, базіліку святога Петра, у Ватыкане здаравенная базіліка, хто быў, да? Але там, калі ведаем, там выходзіш з правага боку, ёсць спецыяльная такая каплічка, там, дзе найсвяцейшы сакрамент выстаўлены, і хто хоча памаліцца, сапраўды, можа, не ў часе святой імшы, ідуць менавіта ў гэту капліцу. І нават, напрыклад, у старых касцёлах таксама, дзе шмат алтароў. Так, нават дзе шмат алтароў. І дзе ёсць табернакуль. Так. Таксама толькі ў адным. Толькі ў адным захоўваецца найсвяцейшы сакрамент. Вось гэта, ну, права такое ёсць касцёла, што так павінна быць. Вот. І таксама ёсць прадпісанні, якія датычаць менавіта табернакулюма. Да, то есть табернакулем по-русски дарохранительница, да, то есть того места, где находится найсвяцейшы сакрамент. Вось.
права гаворыць так, што ён павінен знаходзіцца ў асаблівай частцы касцёла або капліцы, годнай, лёгка заўважальнай, аздобленай упрыгожванні і падыходзячай да малітвы. Ну, хутчэй за ўсё, гэта як у цэнтры. Так. Ну, наконт цэнтра тут ужо ёсць літургічнае прадпісанне. Я спецыяльна кажу слова «цэнтр», і кодэкс яго не ўжывае, да, таму што, ну, у цэнтры цяпер, асабліва ў катэдрах, па прадпісаннях у цэнтры павінен быць трон біскупа. Але это прадпісанне часамі мяняецца, часамі ёсць, часамі няма, і ў касцёлах ёсць вельмі па-разнаму. Ну, калі мы паглядзім у мінскіх касцёлах, часамі Найсвяцейшы сакрамент па цэнтры знаходіцца, часцей за ўсё, часамі здараецца, што ў нейкай бочнай каплічцы, ну, па-ўсякаму бываюць. Але, то есть, прадпісанне такое, што павінна нейкае асаблівае месца ў касцёле, то есть, оно павінна быць добра бачнае, павінна быць добра заўважальнае, прыстасаванае да малітвы, да? То есть, ці ўзяць базіліку святога Петра нават-агароджаная, ці нават катэдру ў Маскве мне зараз прыходзіць на думку, там з левага боку ад алтара знаходзіцца такая невялічкая каплічка, там Найсвяцейшы сакрамент, там кленчнікі, заўсёды там можна памаліцца, нават калі ў касцеле дзе нейкае іншае набажэнства. Так, напрыклад, хрост, там ці шлюб. Чалавек, калі захацеў, можа прыйсці ў ту каплічку і памаліцца перад Найсвяцейшым сакраментам. І таксама табернакулюм павінен быць нерухомы, выкананы з трывалага непразрыстага матэрыяла і замкнёны такім чынам, каб як мага больш надзейна пазбегнуць небяспекі прафанацыі. Кодэкс канкрэтна гаворыць. То есть нерухомы, каб яго нельга было вынесці, так? Выкананы з трывалага непразрыстага матэрыялу, да? І замкнёны такім чынам, ну, каб нельга было адчыніць. Ну, хаця, кажу, на жаль, бывае ўсякае, нават часамі такія сітуацыі бываюць, што замкнуты табернакуль мы адкрыць не смогуць. І такія былі выпадкі. Ну, тады нейкім чынам ужо, канешне, сітуацыі ўсялякія здараюцца. І таксама той, хто клапоціцца аб касцёле або капліцы, павінен сачыць за тым, каб ключ ад табернакулюма, у якім знаходзіцца Найсвяцейшая Эўхарыстыя, захоўваўся вельмі дакладна. Да, поэтому заўсёды ключик ад табернакулем выносіцца альбо перад святой мшой, адразу пасля святой мшы забіраецца назад. Бо сапраўды мы павінны зрабіць са свайго боку ўсё, што можам, усё, што магчыма для таго, каб пазбегнуць прафанацыі, якая, на жаль, можа здарыцца. Нават, я сёння ўжо узгадаваў час, калі давялося мне жыць у Італіі трохі, і там была такая сітуацыя ў адной дыяцэзіі. Ну, вельмі часта, понятна, як святар адзін на парафіі, яму кожны раз лень выносіць ключик перад мшой, пасля святой мшы. Ну, такая пашла мод дзе-нибудь там каля табернакулюма, вот под карпарал палажыць, як раней, кажам, ключики ад кватэры дзе-нибудь пад коврыкам лежалі, каб блізка было, каб усе бачылі. Ну, і было некалькі такіх сітуацый, калі сапраўды ўлезлі ў табернакулюм. Да, тыя, хто ўлез, ім не патрэбен быў пан Езус, толькі патрэбна было тыя начынні, у якіх знаходзіцца Найсвяцейшая Эўхарыстыя. Да? Ну і біскуп пасля гэта сам пачаў хадзіць у касцёлах, маліцца, і дзе бачыў гэты ключик, забіраў яго ў кішэні, пасля пробашчык выклікаў да сябе і кажа, дзе ключик ад табернакулюма. Да? Ну, людзі гавораць, што навучыў пробашчык, бо ўсё-такі сапраўды мы павінны клапаціцца аб тым, што ў табернакулюме, яшчэ раз паўтаруся, знаходзіцца Найсвяцейшы сакрамент. І гэта справа вельмі і вельмі важная. Далей, тое, што сёння мы ўжо ўспаміналі, перад табернакулюмам павінна заўсёды свяціцца асаблівая лампада, якая азначае і ўшаноўвае прысутнага Хрыста. То есть чырвоная лямпачка, якая служыць нам такім арыенцірам, в пэўным сэнсе, дзе знаходзіцца пан Езус, дзе знаходзіцца Найсвяцейшы сакрамент, яна заўсёды павінна быць прысутная. І вось зараз патрошку даходзім да таго, што распаўсюджана, асабліва цяпер месяц май, набажэнствы маёвыя, так, яны ў нас традыцыйна адбываюцца пры выстаўленні Найсвяцейшага сакраменту. Да? І кодэкс таксама гаворыць, што ў касцёлах або капліцах, дзе дазволена захоўваць Найсвяцейшую Эўхарыстыю, можна здзяйсняць яе выстаўленне ў ківорыі альбо манстранцыі, захоўваючы адпаведныя нормы.
Да, то есть, по сутнасці, ёсць два такіх найбольш распаўсюджаных, две распаўсюджаныя магчымасці выстаўлення свяцейшага сакрамента. Больш урачыстая дэманстранцыя, ведаем такое вялікае. Людзі кажуць, можа, якія першы раз прыходзяць у касцёл, кажуць, такое сонейка. Да, сапраўды ў цэнтры пан Езус і фігура нібыта сонейка. Вось. Другая магчымасць ёсць, можа, менш урачыстая у ківоры, то есть это такое начынне, дзе знаходзіцца найсвяцейшы сакрамент. Да? То есть такая, яна непразрыстая, просто можна яго вынесці, адкрыць. То есть веруючы католік заўсёды разумее, што у гэтым тут знаходзіцца менавіта найсвяцейшы сакрамент, тут знаходзіцца жывы пан Бог. І тут цяпер пытанне, хто можа гэта рабіць. Да? Канешне, звычайным распарадчыкам выстаўлення свяцейшай Еўхарыстыі з'яўляецца, канешне, святар. Святар і д'якан, то есть людзі, якія маюць сакрамент пасвячэння, якія могуць гэта рабіць, ну, але зноў-такі вяртаемся да пытання, што не заўсёды ёсць там у капліцы, напрыклад, ці ў касцёле святар ці д'якан. Асабліва, калі гаворым пра нейкія манаскія дамы, жаночыя манаскія дамы. Да? Понятно, што кожны раз... Ну, яшчэ святую імшу святара запрасіць раз на 2 тыдні можна. Да? Ну, на выстаўленне, там ці кожны дзень ёсць надарацыя, святара каждый раз запрашаюць, ну, таксама. Добра, калі ёсць пад бокам дзе-небудзь святар, а калі святару трэба ехаць много кіламетраў, только каб выставіць найсвяцейшы сакрамент, ну, канешне, понятно, что это найсвяцейшы сакрамент, тут нема дыскусіі, але з другого боку, ну, ўсё ж такі ёсць таксама пэўныя рамкі. І таму ардынарый месца, ну, грубо кажучы, біскуп, ён дае таксама дазвол часамі некаторым свецкім асобам, нават сёстрам, на што? Каб адчыніць дзвер табернакульма. То есть яны могуць адчыніць дзвер табернакульма, там пан Езус ёсць, можна маліцца, можна дараваць. Да? То есть, понятно, сёстры не могуць не благаслаўляць, сёстры не могуць там выстаўляць, але біскуп дае дазвол у такіх сітуацыях, вось калі на сапраўды святара няма, для сваёй прыватнай малітвы у сваёй каплічцы, да, то есть яны могуць адкрыць табернакулем, вось, і углядаючыся ў Хрыста, сапраўды маліцца, давацца маліцца таксама разважанню. І вось наступны канон так і гаворыць, што распарадчыкам выстаўлення сакраменту і благаслаўлення з'яўляецца святар і д'якан. Да, то есть нормальная ситуация, калі спачатку выстаўлення свяцейшага сакрамента, звычайна нейкая песня ідзе, акаджэнне найсвяцейшага сакраменту, пасля там часта літанне, вот цяпер месяц май маёвая да Маці Божай, у чэрвені будзе да сэрца пана Езуса, можа быць нейкая іншая малітва, можа быць адарацыя ў цішыні, можа быць нейкая адарацыя, кажуць, ціхая, можа быць адарацыя, якую праводзяць нейкія групы моладзі. Конечно. То есть тут уже як бы самога такога ёсць вельмі много магчымасцяў, як маліцца перад найсвяцейшым сакраментам. Ось, але заканчваецца выстаўленне звычайна, калі ёсць святар і д'якан, зноў-такі песня на заканчэнне і благаслаўленне свяцейшым сакраментам, якое адбываецца ў цішыні. Як мы ведаем, святар накладае спецыяльны вэлюн, вось, і каб не датыкаць рукамі таксама дэманстранцыі, і удзяляе благаслаўленне ўсіх прысутных. Вось. Гэта звычайная сітуацыя. Да? Але пры асаблівых абставінах распарадчыкам толькі выстаўлення і схавання, але не благаслаўлення з'яўляецца акаліт. Што такі акаліт? Тут з'являецца новы тэрмін. Вось, это чалавек, якому касцёл праз спецыяльную малітву, праз благаслаўленне біскупа даў такую ўладу. Альбо ўдзяляць святую камунію, альбо рабіць таксама выстаўленне і схаванне найсвяцейшага сакраменту без благаслаўлення. Да, то есть благаслаўляць могуць толькі святар і д'якан, а каліт можа толькі выставіць і схаваць. Вось у нашай практыцы, у беларускай практыцы, акалітамі могуць быць толькі семінарысты, якія звычайна на 4-м курсе семінары атрымоўваюць ту паслугу акалітату, то есть яны могуць уже святарам дапамагаць удзяляць святую камунію і таксама могуць у выключных сітуацыях рабіць выстаўленне і схаванне найсвяцейшага сакраменту без благаслаўлення. Вось гэта можа быць надзвычайны распарадчык святой камуніі, таксама альбо іншая асоба, прызначана ардынарнае месца, захоўваючы розныя прадпісанні дыцэзіяльнага біскупа.
Ось. Зноў-такі, вяртаючыся, да прыкладу, той же Італіі, Польшчы, там ёсць цэлыя групы вернікаў, свецкіх вернікаў, мужчын, якія з'яўляюцца акалітамі. Яны праходзяць спецыяльныя курсы, яны называюць надзвычайнымі распарадчыкамі святой камуніі, і па вялікіх урачыстасцях яны дапамагаюць святарам удзяляць святую камунію. То есть, бо звычайны святар удзяляе святую камунію, вось, але калі людзей вельмі многа, напрыклад, святар адзін, то ўдзяленне камуніі можа заняць вельмі многа часу. Ось, таму касцёл дазваляе менавіта на ўдзяленне святой камуніі спецыяльна падрыхтаваным мужчынам, так, спецыяльна падрыхтаваныя мужчыны могуць пасля атрымання адпаведнага благаслаўлення могуць дапамагаць святару удзяляць святую камунію. У Беларусі канферэнцыя біскупаў пастанавіла, што ў нас такой неабходнасці няма. То есть у нас ёсць клерыкі, семінарысты, якія з'яўляюцца акалітамі, яны могуць у надзвычайных сітуацыях удзяляць святую камунію. Вось, бо лічыцца, што ў нас, я сапраўды не сустракаў такой сітуацыі, каб ужо быў адзін святар, і людзей было аж так многа, што ён сапраўды не даў бы раду ўдзяліць святую камунію. Можа камуня там цягнуцца 10 хвілін, людзі паспяваюць песень, там нічого страшного не здарыцца. Каб таксама з гэтага не зрабіць нейкую такое, каб ўсё было вельмі-вельмі хутка, каб ўсё-такі мы не забываліся, што гэта людзі прымаюць на свяцейшую Эўхарыстыю. Людзі прымаюць святую камунію, вось поэтому з належнай пашанай, без паспешкі, спакойна ўсе прымаюць святую камунію. Вось, нават самыя вялікія касцёлы, там Мінска, нават там ніколі не бывае так, што адзін святар. Нават па вялікі свят. Заўсёды на камунію выходзіць некалькі святароў. Вось, і гэтае прадпісанне таксама існуе для таго, каб бо гэтыя распарадчыкі называюцца надзвычайнымі. То ўсё-такі звычайным застаецца святар і дыякан. Не можа быць так, што святар, не знаю, не прыходзіць, сядзіць дома, тэлевізор глядзіць, нешта іншае робіць, а свецкія вернікі ёсць яны раздаюць. Не. І не таму, што свецкім не давяраецца ў касцеле ці што-небудзь, таму што звычайным распарадчыкам камуніі з'яўляецца святар. То есть ён для гэтага высвенчаны святара, каб цэлебраваць святую імшу і раздаваць святую камунію. Поэтому касцёл заўсёды гэта вельмі моцна пільнуе. І таму, кажу, у Беларусі няма такой патрэбы, як вырашылі нашы біскупы, каб звычайныя людзі дапамагалі ў дзяленні сакраменту Эўхарыстыі, у разданні святой камуніі. Далей, і таксама кодэкс заахвочвае, каб мы у асабліва вялікія ўрачыстасці, тое, што сёння ўжо трошкі нагадаў, асабліва ўрачыстасць Божага цела, каб арганізоўваліся эўхарыстычныя працэсіі. Мы ведаем, традыцыйна ў нашых парафіях працэсія адбываецца, напэўна, гэта Божае цела, працэсіі па вуліцах гарадоў і вёсак, там, дзе гэта магчыма. Напэўна, гэта традыцыйная рэзуррэкцыйная працэсія на Пасху. Часта ў многіх парафіях, дзякуй Богу, ёсць такая традыцыя, падтрымліваецца працэсія эўхарыстычных у першай нядзелі месяца, у парафіяльнае свята тытула касцёла. У некаторых парафіях ёсць традыцыя правядзення працэсіі ўсю актаву Божага цела, то есть 8 дзён пасля ўрачыстасці Божага цела. Касцёл таксама гэтай працэсіі дазваляе, касцёл да іх заахвочвае, каб сапраўды наша эўхарыстычная пабожнасць, наша вера ў тое, што сапраўды сам Бог, які ўваскрос, які ўзышоў на неба, сам Езус Хрыстос прысутны ў гэтым кавалачку хлеба, каб яна ўмацоўвалася, і каб мы этой Эўхарыстыяй маглі жыць. Дзякуй вялікі, ксёндз Дмітрый, за такую інфарматыўную катэхезу. Добрага вам вечара, заставайцеся з Богам, на хвалях Радыё Марыя. Пахвалены Езус Христос. Навеки вечные. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрием Пухальскім.